Як адзначыў у сваім выступленні старшыня аблвыканкама Анатоль Лис, сёлета рэгіёну ўдалося захаваць станоўчую дынаміку ў развіцці сельскай гаспадаркі. За 7 месяцаў года ў параўнанні з аналагічным перыядам мінулага выручка ад рэалізацыі прадукцыі вырасла амаль на 14%. Павялічылася і рэнтабельнасць. У той жа час ёсць у АПК і тыя, хто цягне лакаматыў назад. Прадметам пільнага разгляду на пасяджэнні сталі сельгасарганізацыі, якія апынуліся ў складаных эканамічных умовах. На сённяшні дзень таких некалькі десяткаў. Удзельнікі пасяджэння ацэньвалі стан рэалізаваных мер па аздараўленні і вызначалі іх эфектыўнасць. Галоўная ж задача – колькасць стратных прадпрыемстваў звесці да мінімуму. Думаю, что процедуру ликвидации хозяйством – это не наш метод, и его надо применять в исключительных случаях. Мы провели в 4 районах нашей области в прошлом месяце со всеми председателями райисполкомов, кустовые совещания по этому вопросу, где выработали конкретные шаги, которые необходимо предпринять для стабилизации обстановки. Комплекс реализованных мер дае пэўныя вынікі, адзначаюць у Комитете по сельской господарке и харчевании. Почти в половине хозяйств, 13 из 30, в прошлом и текущем году заменены руководители. И хотя финансовые результаты в сельском хозяйстве надо оценивать по итогам года, уже сейчас видны результаты принятых мер. Так, по состоянию на 1 июля 2017 года 8 хозяйств восстановили платежеспособность. Из них 5 находящихся в досудебном оздоровлении и 3 в антикризисном управлении. Таксама паказчыкі гэтага года дэманструюць станоўчую дынаміку ў эканоміцы яшчэ 28 праблемных прадпрыемстваў. 15 сельгасарганізацый плануецца інтэграваць з эканамічна паспяховымі. Што да перадпасылак стратнасці, то яны ва ўсіх агульныя. Невыкананне тэхналагічных патрабаванняў. Папросту непрафесійныя дзеянні. Старшыня Савета Рэспублікі Михаил Мяснікович скіраваў увагу на персанальнай адказнасці кадраў. У меня устойчиво складывается такое мнение, что кадры считают, что вот поговорят, и опять будет, помощь, опять будет поддержка, что все недостатки сойдут с рук. Специалисты, главные специалисты в этих банкротных хозяйствах как работали, так и продолжают работать. Руководители меняем, специалисты остаются. И надо те хозяйства, которые находятся в состоянии устойчивой неплатежеспособности, всех ведущих специалистов заменить. Абмеркавалі таксама на пасяджэнні і гатоўнасць народна-гаспадарчага комплексу да работы восеньска-зімовы перыяд. На сённяшні дзень 99% цеплакрыніц в обласці атрымалі пашпарты гатоўнасці. Аліса Грыгарчук, Тыгран Акапян, телерадыёкампанія «Брест».